Гомельская область павялічила колькасць эканамічных партнёраў. У мінулым годзе наш рэгіён гандляваў са 106 краінамі свету. Эканамічныя сувязі ўстанавілі з 8 новымі дзяржавамі. У асноўным гэта пакупнікі нашай прадукцыі. У 2016-м гомельскае малако пачалі пастаўляць у Лівію, сыр у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, а цыбулю у Румынію. У цэлым на долю Гомельскай вобласці прыходзіцца 12% экспарту Беларусі. Больш за ўсё рэгіён прадае ў Расію. На краіну-суседку прыпадае звыш 40% усяго экспарту. Для параўнання, прыкладна столькі ж мы прадаем у краіны ЕС. У агульным аб'ёме тавараабароту Расія займае больш за 60%. Далей у спісе асноўных эканамічных партнёраў – Германія, Украіна, Польша і Кітай. На гэтую топ-пяцёрку прыходзіцца больш як 80% знешніх гандлёвага абароту рэгіёна.